2022 год абвясцілі годам Францыска Скарыны. Што праўда, не ў Беларусі, а ў Літве. Чым жыве нашая краіна, распавядзём цягам 20 хвілінаў. Мяне завуць Анастасія Русецкая. Запрашаю на аб'ектыў. Замест бясплатных купім за сотні мільёнаў рублёў. Якія вакцыны на лета прапануюць беларусам? Тут патрэбны кансэнсус, тут патрэбна дамоваздольнасць, патрэбна пераступіць праз уласныя амбіцыі, у першую чаргу адміністрацыі Лукашэнкі і людзям вакол яго. 6-0 на карысць Крамля. Подводим палітычныя вынікі года. Окончательно произошло разрушение западного вектора политики, внешней политики Беларуси, ну и падок всех других направлений, кроме отношений с Россией. Жаночая інавацыйная сетка. Новы праект, што дапаможа беларускам знайсці працу. Мы паспрабуем разам з экспертамі пазнаёміць удзельніц з асаблівасцямі рынку працы у Беларусі і ў суседніх краінах. Александр Лукашенко прыляцеў на сустрэчу з Уладзімірам Пуціным. Афіцыйна, каб узяць удзел у саміце СНД, дзе абмяркуюць эканамічную супрацу і пытанні міграцыі ў рамках садружнасці. Неафіцыйна, каб прасіць у Крамля грошай. Колькі Лукашенко хоча атрымаць ад Пуціна, раскажа Александр Папко. Паводле расійскіх медыяў, заўтра Пуцін і Лукашенко згуляюць у матчы зорак расійскага хакею. Што праўда, Лукашенко прыехаў у Петербург не для таго, каб атрымліваць асалоду ад гульні. На думку расійскай прэсы, Лукашенко будзе прасіць у Пуціна грошы – 3,5 мільярда долараў. Крэдыту на такую суму беларускі кіраўнік добіваецца з лютага. У верасні Лукашенко паведаміў, што гэтую суму ён ашчадзіў з 10-мільярднага расійскага крэдыту на будаўніцтва АЭС. Шансы атрымаць грошы ў яго ёсць. Лукашенко удобный партнер, потому что он уже продемонстрировал, что он готов продавать суверенитет Беларуси по частям, вот так вот по кусочкам. Сёлета ўрад Беларусі мусіць вярнуць замежным крэдыторам больш за 2,5 мільярда долараў, больш за мільярд Расіі, паўмільярда Кітаю і яшчэ 400 мільёнаў Еўразійскаму фонду стабілізацыі і развіцця. Выплаты замежнай запазычанасці, у якую ўваходзіць і доўг прадпрыемстваў, складуць больш за 5 мільярдаў долараў. Масква выручыць Лукашэнку, але не на 3 мільярды, а на мільярд, лічыць палітолог Рыгор Нижнікаў. Экспорт рос, восстановился в хорошем объеме, поэтому, как мы видим, экономика в принципе росла. А почему постоянно Лукашенко поднимает этот вопрос? Я думаю, это вопрос торга. То есть между Путиным и Лукашенко постоянно идет торг, и для Лукашенко важно, чтобы, скажем так, цифра сошлась на достаточно приемлемом варианте. Калі прыбыткі ад экспорту упадуць, то аддаваць па 4-5 мільярды штогод Менску стане цяжка. Нядаўна палічыў партал Finance.ru. Золатавалютныя рэзервы нашай краіны складаюць менш за 9 мільярдаў долараў. З іх толькі 4 мільярды ў замежнай валюце. Аднак гэты год атрымаўся для афіцыйных уладаў Беларусі удалым, канстатуе Рыгор Нижнікаў. Крэмль захаваў ільготную цэну на газ, выдаў Менску мільярд долараў чарговага крэдыту, расійскія канцэрны працягнулі пастаўляць нафту на Новополоцкі НПЗ, які трапіў пад амерыканскія санкцыі. Чым жа узамен поступился Лукашенко? Он поступил со своей гордостью, потому что все-таки для него это достаточно, учитывая их личные отношения с Путиным, для него все-таки это, ему пришлось, как бы он сказал, закусить губу и идти просить, вести себя так, как он не хотел бы вести. Да саступак Крамлю можна аднесці падпісаную ў лістападзе праграму інтэграцыі ў рамках саюзнай дзяржавы. З афіцыйных заяваў адзінай на сёння крыніцы зместу дакументаў вынікае, што дарожныя мапы хутчэй дэкларацыі аб намерах. Для іх рэалізацыі неабходна зацвердзіць яшчэ каля 400 дакументаў. Завяршэнне інтэграцыі адбудзецца гады праз 2-3, мяркуе Леонид Гозман. Аншлюз Беларуси нужен не сейчас, а позже.
ближе к выборам 2024 года, иначе все забудется совершенно, и никакого эффекта не будет. Прывязка беларускага дзяржсектару да Расіі павялічваецца. Пацвярджае Рыгор Ніжнікаў. Праз заходнія санкцыі беларускія ўлады пераарыентуюць на ўсход продаж калію і нафты. Але ў тое, што Крэмль далучыць Беларусь да Расіі, эксперт не верыць. Уладзімір Пуцін заняты цяпер супрацьстаяннем з Захадам і ў адносінах з Менскам мяняць нічога не хоча. Крэмль будзе даваць дастаткова грошай, каб Лукашенка утрымліваў уладу, але жыць па-панску і адвязацца ад Масквы яму не дасць. Александр Попко, Белсат. 6-0 на карысць Крамля. Так эксперты ацэньваюць вынікі замежнай палітыкі Лукашэнкі сёлета. 6 сустрэчаў з Пуціным і ніводнага візіту ў краіны заходняга свету. Раней афіцыйны Менск любіў хваліцца шматвектарнасцю і перамовамі ў беларускай сталіцы наконт сітуацыі ва ўкраіне. Сёння ж Расія і некалькі іншых постсавецкіх краінаў – гэта адзінае поле для манеўру Лукашэнкі на вонкавым фронце. Антон Каменскі падрабязней. У Петербурзе 11-градусны мороз, але Александра Лукашенку прымаюць цёпла. Расія цяпер апошні стратэгічны партнёр афіцыйнага Менску. А на захадзе у Лукашэнкі сяброў няма. Друзей у нас там нет. За год уже окончательно произошло разрушение западного вектора политики, внешней политики Беларуси, ну и падок всех других направлений, кроме отношений с Россией. Сапсаваныя адносіны з Захадам усё часцей штурхаюць Лукашэнку ў абдымкі Владзіміра Пуціна. Толькі сёлета яны правялі 5 сустрэчаў, заўтра 6-я. Яшчэ былі шматлікія тэлефонныя размовы. Такой шчыльнасці кантактаў раней не назіралася. У развароце на ўсход Менск абвінавачвае еўразвяз, што ўвёў супраць рэжыму санкцый. Нечего нам по этому поводу париться. Першыя 3 санкцыйныя пакеты былі бадай сімвалічнымі, адзначае Андрей Казакевич. Первые серьезные санкции были введены после посадки Боинга. Кто заставил белорусские власти посадить этот Боинг? Ну кто? Москва, Европейский Союз. Ну, как бы вопрос риторический. Самолет авиакомпании Ryanair рейсом Афины-Вільня з апозіцыйным блогерам Романом Протасевичем на борце беларускія ўлады прымусілі прызямліцца ў Менскім аэрапорце 23 траўня. Еўразвяз успрыняў гэта як пагрозу бяспецы ўласным грамадзянам і адрэагаваў яшчэ мацнейшымі санкцыямі. У адказ Менск зарганізаваў міграцыйны поток на межы Літвы, Польшчы і Латвіі. Ужо ў снежні Еўразвяз, США, Канада і Великая Британия синхронно увялі новыя санкцыі ў адказ на міграцыйны кризис. Да, это объективно усиливает позиции Москвы, но причем здесь как бы Европейский Союз. В общем-то, решения вроде как принимались в Минске по этим вот эпизодам. Калі санкцыйны націск будзе нарастаць, Беларусь рызыкуе страціць дзяржаўнасць, заявіў кіраўнік беларускага МЗС Владзімир Макей. Аднак забыўся згадаць аб 28 праграмах інтэграцыі России и Беларуси. 28 программ – это очень много. Это основные крупные темы и направления нашего сотрудничества. Программы Москва и Менск узгаднілі яшчэ ў верасні. У лістападзе Путин и Лукашенко зацвердзілі іх на высшейшым дзяржаўным совете. Даже если откроются рынки, даже если будут гармонизированы союзные программы 28, даже если появится единая российско-белорусская экономика, если у власти в Беларуси останется Лукашенко, сюда деньги российских инвесторов не пойдут. Это будет черная дыра. Цяпер адна з галоўных задач у Крамля – вывядзенне Беларусі з палітычнага крызісу. А гэта можна зрабіць шляхам конституцыйнага референдуму, мяркуе палітолог. Москва не будет вмешиваться в обсуждение проекта. Лукашенко покажет его Путину. Послезавтра покажет, 29 числа. Все это мы собираемся все вместе. И, скорее всего, в общем-то, Путин одобрит. Считая то, что это внутренние дела белорусского государства. Незалежны вайсковы эксперт Александр Олесин нагадвае, што Москва перадала беларускім вайскоўцам зенітна-ракетны комплекс С-400. Стварыла на тэрыторыі Беларусі 2 вайскова-навучальныя базы, прыкметна вырасла і колькасць супольных вайсковых вучэнняў. На самом деле получается, что российские контингенты в том или ином количестве постоянно присутствуют на территории Беларуси. И об этом можно говорить как об усилении присутствия Российской Федерации в Беларуси. Яшчэ ў лістападзе Менск і Москва зацвердзілі супольную военную дактрыну, а на мінулым тыдні заявілі пра фармаванне адзінай абароннай прасторы. На думку эксперта, гэта азначае, што калі паміж Расіяй і Украінай успыхне ўзброены канфлікт, Беларусь будзе абавязана выступіць на баку свайго апошняга хаўрусніка. Антон Каменскі, Белсат.
Улады ўтойваюць, колькі ў краіне пенсіянераў. Белстат не апублікаваў дадзеныя ў зборніку «Сацыяльна-эканамічнае становішча Беларусі» ў студзені-лістападзе 2021 года. У папярэдніх зборніках ведомства размяшчала такую інфармацыю са спасылкай на Міністэрства працы. Так, на пачатак лістапада ў Беларусі налічвалася, паводле афіцыйнай статыстыкі, больш як 2 мільёны 400 тысяч пенсіянераў. Але дакладна такой жа гэтая лічба была і на пачатак кастрычніка. За верасень і жнівень пенсіянераў стала амаль на 32,5 тысячы менш. Таксама Міністэрства працы перастала публікаваць поўныя звесткі пра сярэдні памер пенсіяў. Да 2020 года такія звесткі агучвалі рэгулярна. На лета Беларусь закупіць 4 мільёны дозаў вакцыны ад каронавіруса. Пра гэта заявіла старшыня камісіі Савету Рэспублікі ў эканоміцы, бюджэце і фінансах Таццяна Рунец. Паводле чыноўніцы, на гэта ў бюджэце на 2022 год закладзеныя 240 мільёнаў рублёў. То бок 60 рублёў на одну прышчэпку. Тэму працягне Валерый Руселік. Пра якія дакладна прышчэпкі ідзецца, не ўдакладняецца. Аднак ёсць ускосныя сведчанні, што закупіць могуць заходнія вакцыны Pfizer і Moderna. Менавіта гэтыя прэпараты згадваюцца ў спісах, якія нібыта складаюцца ў медычных установах Віцебшчыны. Што праўда, абвесткі, якія з'явіліся тыдзень таму, напрыклад, на сайце гарадоцкага райвыканкаму, і ў якіх нават была пазначаная цана прышчэпкі 40-60 рублёў, сёння былі выдаленыя. Нету, не закупали, там кто-то где-то что-то отказался. Есть модель? только спутник и китайская. Записи никакой нету, просто приходите в регистратуру, берите карточку и в процедурный кабинет. Пра намер паставіць у Беларусі мільёны дозаў вакцыны бясплатна заявіў Еўразвяз у межах усходняга партнёрства. Што праўда, афіцыйны Менск, які яшчэ ўлетку прыпыніў свой удзел у гэтай праграме еўрапейскага добрасуседства, прапанову дапамогі праігнараваў. Тут патрэбны кансэнсус, тут патрэбна дамоваздольнасць, патрэбна пераступіць праз уласныя амбіцыі, у першую чаргу адміністрацыі Лукашэнкі і людзям вакол яго, і прыняць гэтыя вакцыны. Калі гэта дапаможа ўратаваць нават адно жыццё, то яно таго варта. Пры гэтым, адмаўляючыся ад заходняй дапамогі, афіцыйны Менск купляе расійскую вакцыну. Гэтак у сярэдзіне снежня стала вядома, што за 9 сёлетніх месяцаў Беларуся заплаціла ўсходняму суседу больш за 42 мільёны долараў США за вакцыны, а таксама выдала дазвол на выкарыстанне ў нашай краіне яшчэ адной прышчэпкі, таксама расійскай. Валерый Руселік, Белсат. Паклёп на прэзідэнта, арганізацыя дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак, распальванне расавай, нацыянальнай, рэлігійнай ці іншай варажнечы. Адразу 3 крымінальныя абвінавачанні за адзіны пост у Фейсбуку выставілі актывісту і блогеру Паўлу Вінаградаву. Удзел у несанкцыянаванай акцыі ставяць у віну і журналісту Радыё Свабода Олегу Груздзіловічу. Да Груздзіловіча прыйшлі з ператрусам у мінулы чацвер, пасля змясцілі яго пад варту. Лісты з-за кратаў сведчаць, што турэмная адміністрацыя па-ранейшаму цісне на зняволеных з палітычным бэкграўндам. Гэтак адміністрацыя наваполацкай калоніі забараніла іншым вязням размаўляць з Віктарам Бабарыкам. Праваабаронцы прызналі палітычнымі вязнямі яшчэ 8 асобаў. Цяпер іх у Беларусі 962. Расійскія ж улады экстрадуюць грамадзяніна Беларусі, якога на радзіме пераследуюць за ўдзел у мітынгу. Дома з метра Падлобнікава абвінавачваюць у прычыненні маральнай шкоды супрацоўніку міліцыі групаю асобаў. Каб унікнуць арышту, ён з'ехаў у Расею, дзе быў затрыманы і змешчаны ў СІЗА Каломны. У Беларусі амаль не засталося праваабарончых арганізацыяў. Як і астатнія грамадскія аб'яднанні ды ініцыятывы, пад забарону трапілі і абаронцы правоў. Тым часам беларускую практыку перанялі ў Крамлі. Вярхоўны суд Расіі зліквідаваў міжнароднае таварыства «Мемарыял». Расійская генпракуратура настойвала, што арганізацыя парушала закон аб іншаземных агентах і не ставіла адпаведнай пазнакі на сваіх матэрыялах. Ликвидировав международную общественную организацию, международное историко-просветительское, благотворительное и правозащитное общество «Мемориал», ее региональные отделения и иные структурные подразделения. Позор! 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 Позор!
Таксама мемарыял абвінавацілі ў парушэнні канстытуцыі, дыскрэдытацыі ўлады і стварэнні непраўдзівага вобразу Савецкага Саюза. У Генпракуратуры заявілі, што спыненне працы адной з найстарэйшых праваабарончых арганізацый Расіі адпавядае здзейсненым парушэнням. Праваабаронцы назвалі пастанову незаконнай, а пазоў ведамства палітычным. Старшыня праўлення мемарыялу Ян Рачынскі заявіў пра намер абскардзіць рашэнне. Пакуль жа таварыства плануе працягнуць працу праз структуры, што не маюць юрыдычнай асобы. 9 з 10 жанчын у Беларусі адчуваюць дыскрымінацыю на працы ці падчас спробы працаўладкавацца. Сцвярджаюць у арганізацыі гендерныя перспектывы. Неўзабаве стартуе праект, што дапаможа знайсці сябе ў новых прафесіях і атрымаць веды. Бузьмаўцы ствараюць жаночую інавацыйную сетку Win2BY, куды запрашаюць усіх беларусак незалежна ад месца пражывання. Магчыма, праект дазволіць знайсці працу тую, што натхняе, ці уладкавацца дыстанцыйна ў замежжы. Больш у Юліі Цяльпук. Разам з дзецьмі Юлія пераехала ў Вільню сёлета ў ліпені. Чакае атрымання уцякацкага статусу, што дазволіць афіцыйна уладкавацца. Я работала в Беларуси на производстве сыра, Ну, я тоже здесь рассматривала именно на производство, потому что что-то свое близкое. Вот. Ну, тоже все говорят, что, пожалуйста, документы сделайте, приезжайте. Чаканне можа зацягнуцца да сярэдзіны вясны, а на падпрацоўках гаманец не надта таўсцее. Это вот первый проект, к которому я решила присоединиться. Win2BY – Women Innovation Network – жаночая інавацыйная сетка для беларусак. Праект кампаніі «Будзьма беларусамі», навучанне онлайн, дапамога ў працаўладкаванні, новыя знаёмствы сярод аднадумцаў. Жанчыны, калі казаць пра працаўладкаванне і іншыя сферы, гэта ўразлівая група, якой заўсёды было цяжэй знайсці добрую працу. Я сама з гэтым сутыкалася калісьці, калі там на сумоўях запытваліся, ці там не збіраюся я дэкрэт. Адукацыйныя семінары, вебінары, трэнінгі і кансультацыі будуць праходзіць у онлайн-фармаце для беларусак з розных краінаў. Будзьмаўцы абяцаюць, што ўдзельніцы навучацца слушна складаць рэзюмэ, прасоўваць сябе і свае навыкі праз тэматычныя сацыяльныя сеткі, уладкоўвацца на дыстанцыйную ці традыцыйную працу. Мы паспрабуем разам з экспертамі пазнаёміць удзельніц з асаблівасцямі рынку працы у Беларусі і ў суседніх краінах. То есть, якія прафесіі запатрабаваны, якія ёсць юрыдычныя нюансы пры працаўладкаванні у замежнай арганізацыі. Праект раней працаваў для жанчын з Украіны, Грузіі, таму мае ўжо і базу зацікаўленых кампаніяў. Я отправила заявку. Попробую что-то новое. Заяўкі на бясплатны ўдзел прымаюцца да 16 студзеня праз форму, размешчаную на старонцы budьma.org. Юлія Цяльпук, Белсат. Чаго пажадалі парасейцы на Новы год сваім суседзям, беларусам і украінцам? З такім пытаннем наш карэспандэнт выйшаў на вуліцы Масквы. Давайте паслухаем. Президенту Беларуси желаю. А Украине? Украине? Дружба с Россией. Больших поставок в России своей продукции сельскохозяйственной. А Украине что пожелаете? Украине удачи в политике. Белоруссии? Ой, мы обожаем во-первых, всем здоровья, да, здоровья народу вашему и президенту. Во-вторых, мира желаем. И чтобы с нами дружили всегда. Да. Мы вас очень любим. Белорусы. Украине пожелаем сдержанности. Разумиться, наконец. Да, чтобы вспомнить о своих славянских корнях. Процветания всем абсолютно. Всего хорошего. Всего хорошего и ближайшего все-таки соединения с Россией. Кто хочет, чтобы Тихановская стала президентом, пусть она будет. Кто хочет батьку оставить, пусть батька остается. Пусть каждому будет хорошо. Процветания жителям, терпения и чтобы наконец-то сменился же их президент, который является диктатором. Якое надвор'е чакае беларусаў? Даведаемся акурат цяпер.
Падвесці вынікі гэтага года і зазірнуць у наступны паспрабуюць сёння ў праграме «Размова». Віталь Цыганкоў разам з госцем Паўлам Усавым будуць шукаць адказаў на няпростыя пытанні. Што будзе з уладай, рэпрэсіямі, грамадзянскай супольнасцю і беларускай незалежнасцю. Я ж, Анастасія Русецкая, развітваюся з вамі да наступнага года і зычу трымацца свайго і быць настойлівымі ў дасягненні мараў. Да сустрэчы ў 2022.